Дата 23 жніўня важная у гісторыі Европы, асабліва ўсходняй Европы, таму што гэта дата звязаная з заключэннем дамовы пра супрацоўніцтва паміж нацысцкай Германіяй і Савецкім Саюзам, камуністычным Савецкім Саюзам. Гэта дамова, акрамя іншага, прадугледжвала сакрэтны пратакол, які прадугледжваў падзел сферы ўплыву ва ўсходняй Европе. Фактычна адбыўся раздзел ўсходняй Европы на зону нямецкага ўплыву, зону савецкага ўплыву, і кожная краіна магла сама вызначаць, што рабіць на гэтай тэрыторыі, анексіраваць яе, ствараць нейкія сателіты ці нейкім іншым чынам прымушаць урады выконваць сваю волю. У выніку ўся ўсходняя Европа была падзелена, і гэта прывяло да страты незалежнасці многімі краінамі ўсходняй Европы, і стала трагедыяй для многіх нацый нашага рэгіёну. Сама дата ці сама падзея, сама дамова паміж Савецкім Саюзам і нацысцкай Германіяй стала вельмі важнай момантам дыскусій публічных падчас распаду Савецкага Саюза напрыканцы 80-х, пачатку 90-х, тады, калі улады савецкія былі вымушаны прызнаць наяўнасць такога сакрэтнага пратаколу і фактычна супрацоўніцтва з нацыстамі. Асабліва гэта было важна для балтыйскіх краін і для Польшы, но в кантэксце Савецкага Саюза, конечно, асабліва для балтыйскіх краін, таму што гэта давала дадатковую падставу для абгрунтавання неабходнасці аднаўлення іх дзяржаўнасці. І ўжо пасля распаду Савецкага Саюза, перш за ўсё, усходнееўрапейскія краіны, яны вельмі доўга лабіравалі ці прасоўвалі, лепш сказаць, гэтую дату у якасці агульнаеўрапейскага дня памяці ахвяраў і камуністычных рэпрэсіяў, і нацысцкіх рэпрэсіяў. І ўрэшце рэшт, гэта дата была зацверджана на агульнаеўрапейскіх узроўні і зараз азначаецца як агульнаеўрапейская дзень памяці ахвяраў рэпрэсій як нацысцкай Германіі, так і Савецкага Саюза. Таксама варта адзначыць, што сам гэты пакт фактычна быў пачаткам Другой сусветнай вайны, дакладней стварыў для гэтага спрыяльныя умовы. Перш за ўсё, умовы для нападу нацысцкай Нямецчыны на Польшу. І, напэўна, каб гэтага пакту не было, то гісторыя Европы, гісторыя свету развівалася зусім па-іншаму. Мы не ведаем, ці была б Другая сусветная вайна, але з пэўнай верагоднасцю, не маючы такой упэўненасці у саюзніцкіх стасункаў з Савецкім Саюзам, нацысцкая Германія могла і не наважыцца пачаць вайну супраць Польшы, Брытаніі, і іншых краін. У беларускім кантэксце гэта дата мае крыху супярэчлівае значэнне. Мы ведаем, што вельмі па-рознаму ставяцца беларускія ўлады, дэмакратычныя сілы. Існуюць дыскусіі ўнутры дэмакратычных сілаў на гэты конт. Напэўна, мы не можам сказаць пра тое, што гэта дата мае адназначнае такое ж значэнне, настолькі адназначнае значэнне, як, напрыклад, для балтыйскай краіны, ці для Польшы, ці для Румыніі, Малдовы, Фінляндыі і тых краін, якія відавочна пацярпелі у выніку гэтай дамовы праз анексію, праз страту дзяржаўнасці, праз падзел.
акупацыю, ну ці ваенную агрэсію, ну там у выніку Фінляндыі, да, калі взяць. І, напрыклад, для той жа Літвы, Латвіі, Эстоніі гэта дамова, гэта фактычна пачатак бальшавіцкіх рэпрэсіяў супраць гэтых краін. Ну, у Беларусі все пачалося значна раней. Так, рэпрэсіі пачаліся яшчэ ў 20-тыя гады, яны працягваюцца все 30-тыя, і іх пік прыходзіцца на 37-38 год. І асноўныя ахвяры былі панесены яшчэ да дамовы гэтай. Гэта дамова уключила, да, у махавік сталінскіх рэпрэсій таксама і заходнюю Беларусь, і стала пачаткам трагедыі мільёнаў беларусаў, ну калі лічыць рэпрэсіі не толькі крымінальнае пакаранне, да, але не матэрыялаў і гэтак далей. Ну але тым не менш гісторыя гэта была больш даўняя, да, і мы не можам сказаць, што вось сама гэта дата была лёсавызначальнай ці вельмі важнай з пункту гледжання рэпрэсій, якія ўжываліся бальшавіцкім ладам у дачыненні да беларусаў. Тое самае, што тычыцца беларускай дзяржаўнасці, ну, у выніку гэтай дамовы, у выніку гэтай падзеі беларуская дзяржава не была ліквідаваная, тому што беларускай дзяржавы не існавала, а больш за тое заходняя Беларусь была далучана да Савецкага Саюза, было ну, так званае з'яднанне, так, паміж заходняй Беларусі і усходняй Беларусі. Ну і ў пэўнай ступені гэта все-таки дазволіла перадолець нацыянальны падзел, і шмат у чым з-за гэтага зараз Беларусь вот існуе ў тых межах, якія мы маем. Таму столькі катастрафічных значення, да, для гісторыі беларускай дзяржаўнасці, беларускай палітычнай суб'ектнасці гэта дамова не мела. Ну але пры гэтым, конечно, гэта дамова прынесла другую сусветную вайну на тэрыторыю Беларусі. Зноў жа, мы не можам ведаць таго, што было б, каб гэтай дамовы не было заключана, ці пачалася другая сусветная вайна, ці не. Але відавочна верагоднасць ее была значна меншая, і магчыма усе масавыя забойствы, акты геноцида, дэпартацыі, якія адбыліся ў Беларусі з 41 па 44 гады, яны б не адбыліся, каб гэтай дамовы не было, і каб не было хаўрусу паміж нацыстамі і бальшавікамі. Мне асабіста падаецца, што патэнцыял гэтай даты у кантэксце беларускім, то есть тым, каб увесці яе ў беларускі календар камерацыйны, яе патэнцыял не вельмі вялікі. Ну, гэта маё асабістае такое меркаванне, таму што мне падаецца, што лепш развіваць тыя традыцыі камемарацыі, якія мы ўжо маем у Беларусі, і іх узмацняць, чым ствараць нешта альтэрнатыўнае, канкуруючае, тым больш, што ўсе гэтыя традыцыі і так патрабуюць пераасэнсавання і ўзмацнення свайго. Як я ўжо сказаў, рэпрэсіі, бальшавіцкія рэпрэсіі у Беларусі пачаліся значна раней, за 39 год. Пік прыходзіцца на 37-38 гады, і ў беларускім календары, прынамсі альтэрнатыўным, уже ёсць дата, гэта так званая ноч расстраляных паэтаў, і мне падаецца, што вот гэта дата, і гэту дату лепш развіваць і ўмацоўваць менавіта як дату, якая ушановае памяць ахвяраў рэпрэсій з боку камуністаў. Што тычыцца ахвяраў з боку нацысцкай нямецчыны, ну, у беларускім календары мы таксама ўжо маем нават некалькі такіх датаў.
Ну, прынамсі, можна згадаць 22 чэрвеня пачатак уласна вайны паміж расійскай Нямецчынай, да, і камуністычным Савецкім Саюзам, альбо 8-9 траўня, ну, тут можа быць, скажем, дыскусія на гэты конт, якая канкрэтная дата, але яна таксама у форме, перш за ўсё, яшчэ 9 мая мае сваю вельмі доўгую традыцыю, нагручана сваімі сэнсамі, і мне падаецца, што ну, гэтага ўжо больш чым дастаткова. І, напэўна, і ў гэтым кантэксце трэба развіваць традыцыю шанавання памяці ахвяраў нацызму на тэрыторыі Беларусі. Таму ўвядзенне новага святу там мне не падаецца, што будзе проста ну, неяк спрыяць сапраўды фокусаванню грамадскай увагі на досведзе рэпрэсій і з боку бальшавікоў, і з боку нацыстаў. І ў гэтай справе лепш умацоўваць тыя традыцыі, якія ўжо склаліся, магчыма, пераасэнсоўваючы іх, але тым не менш развіваць тое, што ўжо аформлена, чым спрабаваць унесці нешта новае.